разлад. За усё жыццё подобной ганьбы перед самим собой не знал. Степан Вяшорка, лепш няхай бы я у генный вечер там сканал. Яго загіды калаціла, што ў гэткі пляснуўся ён бруд, аднак жа духу не хапіла, пачуць Альжбецін суд прысуд. Яна спытала пры сустрэчы, ці добра з'ездзіў, раскажы. І ёй здалося, быццам нечым Сцяпан прагнечаны ў душы. А адкрыты, шчыры па натуры, зрабіўся штось негаваркі, якісь разгублены, пануры, наогул нейкі не такі. Не без трывогі паступала яна да хлопца раз і два. З табою сёпа нешта стала, маўчыш парою, як трава. Не выдумляй, ён буркаў ціха, а сам і ў сне трымцеў адным. Ці пранясецца тое ліха, ці перуном праб'е на дым. Быў кожны дзень яму, як момант, як той замёрлы страшны міг між бліскавіцею і громам, калі ты ўвесь на пяты слых. Але міналі дні і тыдні, яго ніхто не выклікаў, каб суд вяршыць над ім агідны, што ён дзяўчыну ашукаў. Сцяпан патроху стаў вяртацца ў свой ранейшы стан настрой, у підвушылішчы, на танцах, і зноў дзяўчат здзіўляць ігрой. Хадзіць за Альжбетай у любімы садок ля Свісла чыракі, дзе ўвечар шыза галубіны, рука не просіцца з рукі. Адно, што кепска, з той падзеі, з тых дат, адносіны між ім. І бэнсім рэзка ахладзелі, Сцяпан адчуў яго чужым. Ён успрыняў тады як здраду, яго параду не ўцякаць, а здраду, здраду нават брату, Сцяпан не змог бы дараваць. А ён сказаў без далікацтва, прадаў мяне ты з галавой. Я прашу не заікацца, што мы сябры былі з табой. А тут яшчэ на зайздрасць бэнсю, які чарнеў ад творчых мук. Вячорка склаў такую песню, што нават выдрукаваў друк. Амбітны юзік ад дзіўлення не мог адчомацца ніяк. Яго душу пачаў скарэння тачыць суперніцтва чарвяк. Самоулюблёнага без меры азлобіў сябра поспех плён. Ні Бэнс ніколі не паверыў, што нехта здольны больш, чым ён. Альжбета ў ноч на схілі мая ад шчасця плакала ажно, а ў ранку з пошты атрымала за смерць страшнейшае пісьмо. Якісьці аўтар ананімны ў трох радках паведамляў: «Разіня, Стёпа твой любімы Елені пузы нагуляў. Калі не верыш, то праедзься ў вёску Доўгія браты, дзе выступаў ён у канцэрце і волю даў сабе тады. Як непрытомная чытала яна забойчыя радкі, дык вось чаму ён, прыгадала, вярнуўся нейкі не такі». Пасля схапілася за сэрца і закрычала нема: «Ой, нібы падсечаная дрэўца, упала ніц на ложак свой, і ні адной душы ў пакоя, а ні адной з яе дзяўчат, каб хоць бы словам супакоіць, ці хоць бы побач памаўчаць. Яна нямела, абмірала, і як у трызніне, у сне, адно бясконца паўтарала: «Забіў ты, Сцёпачка, мяне». Слоў не знаходзіла Альжбета, пераціналі спазмы дых. Як мог зрабіць ты гэта, ты мой святейшы за святых? А тое ўсё, што мы, што потым, павінна быць было між нас. Пра што так марыла я ў потай, аж калацілася не раз. Дык тое ўсё было няпраўдай, ты прытвараўся і хлусіў. У сэрце высцюдзеным здрадай хадзюку чорную насіў. Зусім знясіленая горам, ад слёз не могчыся, ад мук, яна ляжала дзіцям хворым і не азнавалася на стук. Хаця на гэты стук заўсёды у лёд ляцела да дзвярэй, каб родны твар, пагляд вясёлы, за імі ўбачыць найскарэй,
Теперь не шептала губы, не крутила головой. Ее здрадник, здрадник, а не любы, хай прэч иде, а не упокой. А ён яшчэ постукал тройчы, счакал, послухал, тишиня. На дверну натиснул трохи, и отчинилася яна. Спытался голосно, кто дома? Молчанне хмыкнул, можа спить? Зайшоў і бачу нерухома, Альжбета страшная ляжыць. Сцяпан жахнуўся, крыкнуў: «Аля!» Падбег да ложка: «Што з табой?» Не зварухнулася, не ўстала, адно смыкнулася ў вуснах боль. Глядзіць, не міргаючы нават, а што ў вачах не зразумець? Пагарда, крыўда ці ненавісць? Ці сразу ўсё? Ці можа смерць? Ты захварела, Аля, Аля, ты што маўчыш? Кажы хутчэй. Адчу, пацелю ўсім, як хваля, трывога жарам да вачэй. Яго здагадка паласнула, аж адступіў назад на крок, Альжбета моўчкі працягнула яму скамечаны лісток. Ён прачытаў, і горкі посмех скрывіў яго прыгожы твар. Ну вось, і ўбэнся творчы поспех. Якраз у дыхавіцу удар. Пурнуў на сток лісток паскудны, прысеў на ложак, у нагах. Глядзіш, як быццам я падсудны. Ну і Даша Юзік, ну і гад! Яго пісьмо паклёп не болі, а ты паверала яму. Альжбета выдавіла з болем. Калі паклёп, тады чаму? Чаму ты быў пасля паездкі нібы апушчаны ў ваду? Чаму? Настрой быў вельмі кепскі, і ледзь не трапіў у бяду. Яна глядзіць, жывая ледзьве, ну гаварыш ты, гавары, там баба, хітрая, як ведзьма, і ёй да пары, псюк стары. Ну і дачка, такая ж выжла, хацелі з ёю ажаніць, нічога з гэтага не выйшла, мяне ў пятлю не заманіць. Але ў душу наклалі бруду, такога бруду, што відаць, усё жыццё выплёўваць буду і ўсё жыццё сябе караць. Яна глядзела і чакала, а што далей, а што далей? Мяне наўніннасць ашукала, я дрэнна ведаю людзей. А ў іх там, знаеш, самагонка, як звер, кладуць у брагу штось. А я ў напітку гэтым тонка не разбіраюся. Ну і вось, мяне ўпаілі там, сумысля. Так што і памяць адняло, яна глядзіць, нібы завісла над прорвай. Потым што было? Прачнуўся ў ранку, ну а збоку пачвара гэная сапе. Альжбета ўпрогалась глыбока, паветра ўхліпнула ў сябе і закрычала: «Значыць, праўда! Дык праўда ўсё ж, а не паклёп! Якая праўда? Ёй бы варта пусціць за гэта кулю ў лоб! Каб я і з ёй, ды ты, вар'ятка, калі паверыла ў абман, ты з ёю спаў, мне хатка, хатка, ты брыдкі мне, ідзі, Сцяпан, ты пачаў відаць з памылкі, калі ўнушыў сабе, што я? Не, кошка брудная з памылкі, вось муза творчая твая». Сцяпан быў уджалены адразу, паскочыў з ложка, губы сцяў, такой зняважлівай абразы. Ён ад Альжбеты не чакаў, вось нават як, тады нічому не веру я. Тады бывай, праз месяц, кінуўшы вучобу, вячорка з'ехаў на Алтай. Магчыма б, ён свой пыл і ўмерыў, каб не ўбачыў неяк сам, як залі вечарам па скверы хадзіў, гуляў якісь курсант. А да таго ж камсорг Асьмінка сказаў па дружбе па сакрэт, што паступіла ананімка ў камсамольскі камітэт. Нібыта ён, Сцяпан Вячорка, дзяўчыну ў вёсцы збэсціў здесь. І будзе шумная праборка на калектыў студэнцкі ўвесь. Вось толькі вернецца аднекуль з камандзіроўкі сакратар. Не, я цяпер не стану здзеку, памру, не дам пляваць у твар. Пачынём свой лёс каваць на нова, пасля пабачым, паглядзім. Урэшце, з гэткай установай на свеце горад не адзін. Часова прыйдзецца расстацца з гарачай марою сваёй. А што рабіць?
Куди податься? Життя повсюдно б'є бруйой. Сама реальність подказала у 54-й ход. І молодь міського вокзала, що тиждень брала шлях на усход. У край облоков нечапаних, у Казахстани на Алтай, каб не бывали нечуваны, спячи саліни каравай. Туди, туди, увага, сила, і гроші сродки усе туди, каб целіна ускаласіла на незлічоне пуди. Уся здавалася країна, надії новой зажила, на усі лади загаманіла, на усі акорди загула. От уявлення, що за зерні, у свірни прийде хліб який, я ще глибій, не чорноземє, туліла хвар у хмизняки. І так, ребята, підписуйтесь на этот аккаунт, ставьте лайки. Также подписывайтесь на мой второй аккаунт в Ютубе, в котором уже моя жизнь, в которой реакции и развлекательный контент. Также переходите, подписывайтесь на мой Инстаграм, на мой ВК. Новые фоточки сейчас будут выходить постоянно. Надеюсь, что вам все нравится. Я вас очень сильно люблю. Если вам с чем-то надо помочь, пишите мне. Я постараюсь всем помочь и выпущу на это отдельное видео. Всех люблю, целую. Хорошего настроения.